А сёння пра Польшу. Усё ж самае незабыўнае ўражанне гэтага года — гэта некалькі падарожжаў у самыя розныя куткі гэтай краіны. Суседкі. Юж ад зімы камбінавалам, кеды і як выбрацца на падляшшы. Вось мы і трапілі ў гэты польскі куток. Цяпер вясна, і мы з групай аматараў прыгод на роварах адправіліся ў вандраванне ўздоўж Аўгусцкага канала. Генста, ляс, пушча, рэзерват, Шэшчэнь, Дзвіжэнта, Басяны, Неба. Выдатныя сцежкі для роварных вандраванняў. Мы пабывалі ў старажытных гарадах Аўгусцаў і Сувалкі, пабоўталі нагамі ў вадзе самага глыбокага ў цэнтральнай Еўропе возера. І даследавалі грандыёзныя чыгуначныя віадукі. То была подруж року. Грамадзе.